Тут самые активные и таленавітыя, усе яны доказали. Нягледзячы на фізічныя абмежаванні, можна творить. А тому одна из галоўных мэт мерапрыемства – садзейнічанне социальной реабилитации конкурсантов. Каждый год наш конкурс приурочен к чему-то. В этом году осенью наше общественное объединение «Белорусское товарищество инвалидов по зрению» отмечает свои 95 лет. Поэтому в первую очередь, конечно, мы посвящаем свой конкурс вот этой дате. А 3 июля юбилейная дата освобождения нашей республики от немецких захватчиков. Што азначае шмат выступленняў на военную тэматыку ва ўсіх намінацыях. Дарэчы, з гэтага года конкурс стаў адкрытым для другіх краін. У якасці госця прыехаў тэатр Т3 з Беластока са сваёй канцэртнай праграмай для удзельнікаў конкурсу. Есть нас в tym teatrze 16 osób. У нашым тэатры 16 чалавек, палова з іх сляпыя. Для удзельнікаў мы падрыхтавалі некалькі невялікіх замалёвак і песні. Сёлета на сцэну выйшлі больш за 100 канкурсантаў 9 первічных арганізацый таварыства інвалідаў па зроку з розных куткоў нашай вобласці. Хтосьці чарговы год запара, хтосьці ўпершыню, прычым усе абсалютна рознага ўзросту. Просили подготовить песню на военную тематику, и у меня песня называется «У солдата выходной». Я принимаю участие уже 5-й год. Первый год заняла 1-е место, 2-й год 2-е, и 2 года занимала 3-е место. Выбраць пераможца ў кожнай намінацыі задача вельмі складаная для журы, бо кожны з канкурсантаў ужо пераможца і ў першую чаргу над сваімі фізічнымі абмежаваннямі.